2 гады пазбаўлення волі атрымаў ураджэнец Магілёва за незаконнае захоўванне небяспечнага наркотычнага сродку. Адкрытае судовае пасяджэнне прайшло ў мінулы аўторак у актавай зале Каменалаўскага сельсавета. Усе падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. 38-гадовы ураджэнец Магілёва на сваім прысядзібным участку паблізу вёскі Бушлякі Каменалаўскага сельсавета вырошчваў у парніку расліну роду канопля з мэтай захоўвання і ўжывання. У верасні бягучага года падчас вобыску супрацоўнікамі наркакантролю у абвінавачванага канфіскавалі болей 100 грам наркатычнага рэчыва. У дачыненні да яго была ўзбуджана крымінальная справа па частцы 1 артыкула 328 Крымінальнага кодексу Рэспублікі Беларусь «Незаконный оборот наркотычных сродков». Правоохранительными органами прокуратуры, суда принимаются значительные усилия по предупреждению и профилактике незаконного оборота наркотиков среди граждан нашей страны. Немало преступлений подобного характера зарегистрировано и на территории Шкловского района. Однако совершение преступления – это уже случившийся факт, и виновный будет нести за него предусмотренную законом уголовную ответственность и то, что будет постановлено приговором суда. Цель же сегодняшнего выездного судебного заседания – это на наглядном примере показать нашим гражданам, как не должно совершаться подобное деяние с целью профилактики и недопущению, в том числе и среди несовершеннолетних, подобного рода преступлений. Абвінавачванага прызналі вінаватым і прызначылі яму пакаранне ў выглядзе 2 гадоў пазбаўлення волі з адбываннем пакарання ў папраўчай калоніі ва ўмовах агульнага рэжыму. Прысуд можа быць абскарджаны на працягу 10 сутак.